A body. No. A nose. Head. Oh, yes. My hands. Foot. Toes. Hand. 2 feet. No. Arms. No. A leg. Stomach. А ці ведаеце вы ўсе гэтыя ангельскія словы? Unit 5, Lesson 4. Parts of your body. Частки тела. To be fit. Быть у доброй форме. Hello, my friends. How are you? How are you feeling? I hope you are well. And I hope you are healthy. Тое самае я сказала Максу і Джинджер, калі яны нядаўна з Манчэстера вярнуліся. А пасля гляджу, яны не проста healthy, яны яшчэ і суперспартовымі сталі за тыя некалькі тыдняў у футбольным горадзе Манчэстэры. They became so fit. Самі паглядзіце. Look at Max's arms. Look at Max's legs. Look at Max's stomach. Wow! Ой, пачакайце. Я тут захапляюся біцэпсамі і прэсам Макса, а ці ведаеце вы ўсе гэтыя ангельскія словы? Рукі, ногі, жывот. Давайте хуценька іх вывучым. Our body. Наше тело. Ну што ж, знаёмцеся. A head – голова. A face – твар. Hair – волосы. An eye – вока. An ear – вуха. A nose – нос. A mouth – рот. Teeth – зубы. A neck – шия. A hand – долонь. An arm – рука. A finger – палец на руце. An elbow – локоть. A shoulder – плечо. A back – спина. A leg – нога. A foot – ступня. A knee – колено. A toe – палец на нозе. A chest – груди. A stomach – живот, ці страўнік. And all that together is a body, our body. І ўсё гэта разам наше цело. Звярну вашу увагу на тое, што два з гэтых назоўнікаў утвараюць множны лік незвычайна. Звычайна мы проста дадаем літарку S напрыканцы. A hand – hands, a leg – legs, a nose – noses. А вось, каб утварыць множны лік ад слова зуб, зубы, трэба згадаць слова выключэння teeth. Адзін зуб – a tooth, зубы – teeth. A tooth – teeth. І ступня становіцца ступнямі нестандартна. Адна ступня – a foot, дзве ступні ўжо будуць feet. Цікава. Як запомніць усе гэтыя 22 словы пра нашае цело? Якую мнемотэхніку, тэхніку запамінання вы б выбралі? A memory technique – тэхніка запамінання. Ёсць такая тэхніка для лайдакоў, калі нічога такога і рабіць не трэба. Ні ментальныя мапы маляваць, ні таблічкі шпіёна складаць. А трэба проста заплюшчыць вочы і свядома ўсю ўвагу накіраваць на новае слова і тое, што яно абазначае. Ды ўявіць сабе сітуацыю, у якой вы назавеце гэтае слова, ды прамовіць тое слова ўслых некалькі разоў. Я называю яшчэ гэтую тэхніку дзенскай, у гонар дзен-будыстаў, бо яны акурат заплюшчваюць вочы і медытуюць. Здавалася б, нічога складанага, а дасягаюць пры гэтым вялікіх перамен, прасвятляюцца. Давайце і мы заплюшчым вочы і трошку даўжэй пабудзем з некаторымі з нашых слоў і падумаем пра іх. А да таго ж, калі будзем прамаўляць ангельскае слова, будзем трымацца за тую частку цела, якую яно абазначае.
From head to stomach. Ад головы до живота. Абхапіце, калі ласка, сваю галаву, пагладзьце яе і назовіце head. Head, head, head. That's my head. I can turn my head. And now, touch your hair. Докраніцеся до своїх волос. Hair, hair, hair. My hair is brown. My hair is not long. My hair isn't short. What color is your hair? My eyes. Eyes, eyes, eyes. What color are your eyes? My eyes are brown. Ears. Ears, ears, ears. My ears are not big. My ears are not small. I've got earrings in my ears. І у вочках, і в ушах по-ангельську 4 літерки, і люди часто їх плутають. Тому я прошу згадати восліка і а. У його довгі вуші, ears. Вуші восліка і а. Так і запомніть лепш. A nose. Nose, nose, nose. Але тут нема чого і запам'ятати. Амаль так, як і по-білоруську буде. Нос. A nose. A mouth. Mouth, mouth, mouth. Не блытайте со словом a mouse. Мишка. А рот уже буде a mouth. Th. Наступне слово у нас a neck. Neck, neck, neck. Шия. Коли я кажу не, моя neck робить ось так. Не, neck, a neck. My stomach. My stomach isn't big. Часто люди блытаюцца ў літарках у гэтым слове. Живот, stomach. Давайте на своих животах пальцем себе и напишем S, T, O, M, A, C, H. І апошнія дві літарки CH вимовляємо як К. A stomach. Arms and legs. Руки і ноги. Цікаво, ці ефективна гэта lazy technique, тэхніка лайдакоў. Ці працуе яна на вас? Напишите нам, ці дапамагае такая фокусіроўка на словах запомніць іх лепш. Let's move on. Едем далей. Что у нас з руками і на руках? Руки цалком arms. My arms are long. I can stretch my right arm and I can stretch my left arm. And these are my hands. My right hand and my left hand. I can clap my hands. I can put my hand up. A hand. A hand. Hands. Што гэта за спорт такі, дарэчы? Handball. Гандбол. У гэтым спорце мячык перадаюць руками, таму і handball. A finger. I've got 5 fingers here and 5 fingers here. All in all, I have 10 fingers. An elbow. I can touch my elbow. I never push people with my elbows. Never. Я ніколі не штурхаю людей локтями. I never push people with my elbows. A shoulder. Shoulder, shoulder, shoulder. I can shrug my shoulders. A back. Ось до яе добраться непросто. До спины, але мы поспробуем. This is my back. I can't see my back, but I can touch my back. Back, back, back. І засталіся ноги. Пачнем з пальцаў. Пальцы на ногах зусім не тое самае, што пальцы на руках. На руках fingers, а на ногах toes. Калі хто скажа, што ў яго на ногах fingers, ангельцы з таго чалавека будуць доўга смяяцца. Чамусьці?
Сама бачыла, ім гэта пацешна, бо яны нічога агульнага паміж fingers and toes не бачаць. Дакраніцеся да сваіх toes. Палічыце іх. Count your toes. How many? 10 toes. That's right. Now the feet. Left foot and right foot. 2 feet. Foot запомніць зусім проста, бо ми ведаем ангельскае слово футбол, гульня з мячыкам, які б'юць ступнёй. Foot. Таму і футбол. A knee – коленка. 2 knees. My knees are cold. My left knee and my right knee. А цяпер паглядзіце на ўсю сваю нагу цалкам і скажыце ёй, што яна па-ангельску. A leg. Look at your right leg. Look at your left leg. Your legs. Legs, legs, legs. На гэтыя самыя ногі можна надзець легінсы. Leggings. Ад слова legs. True or false? Праўда ці няпраўда? Зараз я буду казаць сказы, а вы, калі ласка, вырашайце, ці гэта пра вас, ці не пра вас. Калі не пра вас, трошку папраўце і прамоўце сказ так, каб ён быў дакладна пра вас. I can touch my ears with my shoulders. Can I? Oh, yes, I can. Can you? My arms are longer than my legs. No, no way they aren't. My arms are not longer than my legs. I can walk on my hands. Not yet. And you? I can walk on my feet. I've got 32 teeth. Nope. Only 28 teeth. I've got 28 teeth. How many teeth have you got? I've got 10 fingers on my feet. No, I've got 10 toes on my feet. Памятаете, fingers are on our hands. Toes are on our feet. Пальцы ног – toes. I can touch my nose with my elbow. No, I can't. I tried, but in vain. Спрабавала, але марна. Не магу. Can you? I can jump 20 times on my left foot. That's easy. I'm sure I can. Can you? I've got a sweet tooth. Я люблю їсти солодке, а літерально значить, що в мене є солодкий зуб. That's true. I've got a sweet tooth. How about you? Read the picture. Прочитайте картинку. А тепер паспрабуйте прочитать сказы самі. Одно слово у кожным сказе зашифраванае ў картинку. Таму згадвайце яго. Гэта сказы каманды. Turn your head. That's right. Put up your hand. True. Stretch your arms. Touch your foot. Touch your stomach. True. Touch your elbow. Shake your foot. Close your eyes. А цяпер усё тое самае прачытаем яшчэ раз. Толькі цяпер паспрабуйце паспяваць рабіць самі каманды. Put up your hand. Stretch your arms. Touch your foot. Touch your stomach. Touch your elbow. Дзе гэта? That's right. Shake your foot. Я потрясла ступнёй. Close your eyes.
New words of the lesson. Новыя словы гэтага урока. Сёння мы з вами вялікія малайцы зноў. З 22 новымі словамі пазнаёміліся. І ўсе гэтыя словы пра нашае цела. About our body. Давайце збярэм іх разам у свае нататнічкі. Калі яны ўсе зараз зноў з'явяцца на экране, зрабіце паузу на кампутары, ці тэлефоне, ці планшеце і абавязкова перапішыце іх. Гэта таксама дапамога нашай памяці. Пакуль вы пішаце слова, нават цягліцца на нашых пальчыках запамінаюць гэтае слова па-ангельску. There you go! Вось табе і нават цягліцы маюць памяць і дапамагаюць нам запамінаць. And here are our new words. A head – галава. A face – твар. Hair – волосы. An eye – вока. An ear – вуха. A nose – нос. A mouth – рот. Teeth – зубы. A neck – шия. A hand – долонь. An arm – рука. A finger – палец. An elbow – локоть. A shoulder – плечо. A back – спина. A leg – нога. A foot – ступня. A knee – коленка. A toe – палец на нозе. A chest – груди. A stomach – живот ці страўнік. And a body – тело. А вам я зычу, дарагія сябры, keep fit, stay healthy and learn English. See you soon. Bye-bye.